Вітаю, гэта Тимофей, і па музыцы вы ўжо зразумелі, што гэта пераднавагодні выпуск падкаста, у якім я паспрабую коротка падвесці касмічныя вынікі года. Пачнём са студзеня, і пра гэта вы ўжо чулі ў мінулым выпуску падкаста, але паўтаруся яшчэ раз для тых, хто яго не слухаў. Гаворка ідзе пра аўтаномны верталёт NASA Ingenuity, які працаваў на Марсе з 2021 па 2024 год у рамках місіі Марс 2020. Ingenuity здзейсніў свой першы палёт 19 красавіка 2021 года, прадэманстраваўшы, што палёт магчымы ў надзвычай разрэджанай атмасферы Марса. Але ж 72-гі палёт, які адбыўся сёлета 18 студзеня, аказаўся для апарата апошнім. Ён завяршыўся аварыйнай пасадкай, падчас якой верталёт пашкодзіў свае лопасці і страціў магчымасць працягваць лётаць. Некаторы час NASA яшчэ падтрымлівала сувязь з Ingenuity, пасля чаго развіталася з ім, пераключыўшы дрон у рэжым аўтаномнай даследчай станцыі. Плануецца, што Ingenuity будзе штодзень прачынацца, вымяраць тэмпературу і рабіць здымкі. Усе гэтыя дадзеныя будуць захоўвацца ў яго бартавой памяці, паколькі ён не можа напрамую звязацца з зямлёй. Для гэтага ён выкарыстоўваў марсаход, які паехаў далей па сваіх справах па даследаванні чырвонай планеты. У NASA спадзяюцца, што ў будучыні іншая місія ці нават пілатуемая экспедыцыя зробіць пасадку ў гэтым раёне, знойдзе Ingenuity і забярэ сабраную дронам інфармацыю аб марсіянскім надвор'і. Месяцовы модуль SLIM, пабудаваны японскім касмічным агенцтвам, здзейсніў гістарычную пасадку на паверхню месяца 22 студзеня і уткнуўся носам у грунт пры прызямленні. Асноўнай задачай модуля была дэманстрацыя тэхналогій дакладнай пасадкі на месяц і здзейсніць мяккую пасадку з беспрэцэдэнтнай дакладнасцю да 100 метраў. Для параўнання, дакладнасць пасадкі месяцовага модуля Apollo-11 складала каля 20 кіламетраў. SLIM адхіліўся ад мэты ўсяго толькі на 55 метраў. Пры гэтым Японія стала 5-й краінай у свеце, якая пасадзіла свой апарат на натуральны спадарожнік Зямлі. Наступная цікавая місія студзеня – Peregrine, амерыканская місія па дастаўцы на месяц пасадачнага модуля. Апарат быў пабудаваны прыватнай кампаніяй Astrobotic Technology і нёс навуковыя прыборы ад NASA. Peregrine быў запушчаны 8 студзеня, але праз 7 гадзін Astrobotic заявіла, што пасля запуску адбылася анамалія, якая не дазволіла дасягнуць стабільнай арыентацыі. У сувязі з гэтым магчымасць пасадкі на месяц была выключана. Калі б пасадачны модуль дасягнуў месяца, ён бы урэзаўся ў яго паверхню. Калі б ён праляцеў міма месяца, то альбо накіраваўся б у глыбокі космас, альбо быў бы захоплены гравітацыяй Сонца. У выніку модуль вярнуўся да Зямлі і 18 студзеня згарэў у атмасферы над Ціхім акіянам. А вось пабудаваны кампаніяй Intuitive Machines зонд Odysseus або Одыссей дасягнуў большага поспеху. У ноч з 22 на 23 лютага ён стаў першым у гісторыі прыватным апаратам, які сеў на месяц. Хаця і тут не абышлося без шэрагу тэхнічных праблем. Падчас пасадкі у Одыссея была пашкоджаная адна з ног, і ён аказаўся ў нахіленым становішчы, што ускладніла яго сувязь з цэнтрам кіравання палётамі. Тым не менш, зонту удалося выканаць большую частку навуковай праграмы і паспець адправіць сабраныя дадзеныя на Зямлю. З 10 па 12 траўня падчас 25-го цыкла сонечнай актыўнасці адбылася серыя магутных геамагнітных бур, якая стала наймацнейшай на Зямлі з 2003 года і выклікала палярныя зянні на значна ніжэйшых шыротах, чым звычайна, як у паўночным, так і ў паўднёвым паўшар'ях. У тым ліку зяння былі бачныя і на тэрыторыі Беларусі. Сёлета Кітай першым зрабіў тое, што да гэтага не атрымоўвалася ніякай касмічнай дзяржаве або прыватнай кампаніі. Паднябеснай удалося сабраць і даставіць на Зямлю пробы грунту са зваротнага боку месяца. Гэтую задачу выканала місія Чанэ-6, якая была запушчана 3 траўня. Праз месяц яе спускаемая платформа ажыццявіла паспяховую пасадку на ўскраіне 500-кіламетровага кратара Апалон. Акрамя ўзяцця проб грунту, місія таксама высадзіла невялікі ровер.
Капсула з сабранымі пробамі вярнулася на зямлю 25 чэрвеня. Яе вывучэнне ўжо паднесла шэраг цікавых адкрыццяў. Мяркуючы па ўсім, вулканічная актыўнасць на месяцы працягвалася значна даўжэй, чым лічылася раней. Boeing Crew Flight Test быў першай пілатуемай місіяй капсулы Boeing Starliner. Запущенная 5 чэрвеня місія даставіла экіпаж з двух астранаўтаў НАСА Бары Уилмара і Суніту Уильямс з мыса Канаверал на міжнародную касмічную станцыю. Місія павінна была прыцягнуцца 8 дзён і завяршыцца 14 чэрвеня пасадкай на амерыканскім паўднёвым захадзе. Аднак рухавікі Starliner выйшлі са строю пры набліжэнні да МКС. Пасля больш чым 2 месяцаў расследавання НАСА вырашыла, што занадта рызыкоўна вяртаць Уилмара і Уильямс на зямлю на борце капсулы Starliner. Замест гэтага касмічны карабель Boeing вярнуўся без экіпажа 7 верасня. А вось астранаўты сустрэлі каляды на МКС і адправяцца дадому на касмічным караблі SpaceX Dragon у сакавіку 2025 года. Не найлепшы год для кампаніі Boeing, у апошнія часы кампанія сутыкнулася са мноствам праблем. 23 жніўня пасадачны модуль Вікрам індыйскай місіі Чандраян-3 здзейсніў мяккую паспяховую пасадку ў паўднёвай прыпалярнай вобласці месяца. Індыя ажыццявіла пасадку праз некалькі дзён пасля таго, як расійскі касмічны апарат Луна-25 выйшаў з-пад кантролю і ўрэзаўся ў месяц. Місія Чандраян-3 вымерала тэмпературу паверхні месяцовага грунта, якая складала каля плюс 70 градусаў па Цельсію, замест чаканых 20-30 градусаў. Спектральны аналіз месяцовага матэрыялу, выпаранага лазерным прамянём, паказаў наяўнасць серы, крэмнію, кіслароду і шэрагу металаў – алюмінія, кальцыя, хрому, тытана, жалеза і марганцу. 10 верасня адбыўся запуск прыватнай касмічнай місіі Polaris Dawn, якая была прафінансавана мільярдэрам Джарэдам Айзекманам. Яна адзначылася адразу 2 яркімі дасягненнямі. Першым дасягненнем стала пабіццё рэкорду апагею арбіты для пілатуемага касмічнага карабля, які быў усталяваны яшчэ ў далёкім 1966 годзе місіяй Геміні-11. Падчас аднаго з віткоў Crew Dragon выдаліўся ад зямлі на 1400 кіламетраў, прайшоўшы праз унутраную частку радыяцыйнага пояса. Наступным гістарычным дасягненнем стаў першы прыватны выхад у адкрыты космас. У ім прынялі ўдзел сам Джарэд Айзекман і астранаўтка Сара Гіліс. Нягледзячы на некаторыя тэхнічныя непаладкі, місія завяршылася поспехам. Наступная місія года – гэта місія Еўропа Кліпер, касмічны зонд, распрацаваны НАСА для вывучэння Еўропы, галілеевага спадарожніка Юпітера, пад паверхняй якога хаваецца велізарны акіян вадкай вады. Магчыма. Еўропа Кліпер была запушчана 14 кастрычніка. Касмічны апарат будзе выкарыстоўваць гравітацыйныя манёўры каля Марса 1 сакавіка 2025 года і праляціць каля Зямлі 3 снежня 2026 года, перш чым прыбыць да Еўропы ў красавіку 2030 года. Затым касмічны апарат выканае серыю пралётаў Еўропы, знаходзячыся на арбіце вакол Юпітера. Для SpaceX 2024 год быў даволі удалым. На момант запісу падкаста кампанія здзейсніла 131 планавы запуск сёлета. І на апошнія дні снежня запланаваны яшчэ 3 запускі. Што цікава, то ў 2023 годзе было 96 запускаў, у 2022 61, а раней у 2021 толькі 31. Маск кажа пра 180 запускаў толькі ракет Falcon у 2025 годзе. Што тычыцца Starship, то SpaceX ажыццявіла 4 новыя выпрабаванні самай магутнай ракеты ў свеце, якія стартавалі ў сакавіку, чэрвені, кастрычніку і лістападзе гэтага года. Апарат дабіўся сур'ёзнага прагрэсу ў ходзе гэтых выпрабавальных запускаў. Напрыклад, падчас апошніх 3 запускаў абодва элемента Starship, паскаральнік першай ступені Super Heavy і верхняя ступень Ship або Starship, перажылі ўваход у атмасферу і дабраліся да паверхні нашай
нашай планеты. А падчас палёту нумар 5, які стартаваў 13 кастрычніка, Супер Хэві паспяхова вярнулася на стартавую вежу, якая схапіла паскаральнік сваімі палачкамі для ежы. Гэта на самой справе нагадвае сцэну з навуковай фантастыкі. Акрамя гэтага, быў паспяховы перазапуск рухавіка Раптар у адкрытым космасе і паспяховы ўваход у атмасферу з наступным прывадненнем прататыпа карабля Starship. 7-й палёт Starship павінен адбыцца ўжо ў самым пачатку 2025 года. У ім будзе задзейнічана абноўленая версія Starship, якая мае больш ёмістыя паліўныя бакі. Ну што ж, сябры, гэты год быў сапраўды касмічным, насычаны неверагоднымі і цікавымі падзеямі і місіямі. Якая падзея запомнілася вам больш за ўсё ў гэтым годзе? Падзяліцеся ў каментарах на Ютубе або ў іншых сацыяльных сетках падкаста. Як заўсёды, рэкамендую падпісацца, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі. Дзякуй, што слухалі, асаблівая падзяка тым, хто падтрымлівае падкаст фінансава. Вы дапамагаеце нашай зорнай місіі працягвацца. У новым годзе я зычу вам бясконцага натхнення, касмічнага спакою і няхай зоркі асвятляюць ваш шлях. З вами быў Тимофей і гэта падкаст праз космас. До сустрэчы ў новым, спадзяюся, яшчэ больш захапляльным годзе. Космас бліжэй, чым здаецца. З Новым годам!